З улюбёнцаў Лукашэнкі здымаюць міжнародны бан. Расійскі дрон атакаваў жылы будынак у Румыніі. Воблака невядомага шэрага пылу над Менскім мікрараёнам і недахоп у краіне каталіцкіх святароў. Пра гэта і не толькі раскажам у кароткім выданні навінаў пятніцы 29 траўня на Белсаце. Пачынаем. У Беларусі запускаюць новую сістэму ранняга выяўлення раку лёгкага. Міністэрства аховы здароўя зацвердзіла інструкцыю, якая стане часткай дзяржаўнай праграмы на найбліжэйшую пяцігодку. Ініцыятыва накіраваная на тое, каб выяўляць пухліны на ранніх стадыях, калі шансы на паспяховае лячэнне максімальныя. Пры гэтым для групы рызыкі абследаванне абяцаюць зрабіць бясплатным. Скарыстацца праграму змогуць грамадзяне ва ўзросце ад 50 да 70 гадоў. Пад бясплатнае абследаванне падпадаюць курцы з не менш як 30-гадовым стажам, у тым ліку аматары электронных цыгарэтаў, тыя, хто развітаўся са шкоднай звычкай менш за 15 гадоў таму, а таксама людзі з генетычнай схільнасцю да раку лёгкага. Каб трапіць у праграму, дастаткова будзе запоўніць анкету ў сваёй паліклініцы. Сама ж дыягностыка – гэта штогадовая камп'ютарная тамаграфія грудной клеткі з мінімальнай прамянёвай нагрузкай. Ужо на наступным тыдні ў Беларусі стартуе першая змена ў летніках. Эпідэміолагі запэўніваюць наяўнасць кляшоў, якія сёлета ў Беларусі пачалі актыўнічаць яшчэ на пачатку вясны пад кантролем. Абследаванні праведзеныя на ўсіх тэрыторыях. Пра гэта на прэс-канферэнцыі паведаміла прадстаўніца Рэспубліканскага цэнтру гігіены, эпідэміялогіі і грамадскага здароўя. Акарицидное мероприятие, то есть обработка противоклещевыми средствами, будет проведена за 3-5 дней до начала смен. То есть если лагеря начинают работать с 1 июня, то эти мероприятия уже проводятся. В течение оздоровительных смен также специалистами Центров гигиены и эпидемиологии проводятся контрольные энтомологические обследования. Паводле прадстаўніцы цэнтру, калі падчас такіх абследаванняў адмыслоўцы выявяць прыкладна аднаго кляша на 2 кіламетры шляху, то гэта падстава, каб адпрацаваць тэрыторыю. Падчас канікулаў у Беларусі будуць працаваць каля 6 тысячаў аздараўленчых летнікаў, у тым ліку 942 з кругласодневым перабываннем. Сёлета гэткія ўстановы плануюць прыняць больш за 400 тысячаў дзяцей. Адразу некалькі спяротных дарожных здарэнняў адбыліся ў Беларусі за мінулыя содні. Гэтак у Полацкім раёне на трасе Р-20 фура пратараніла легкавік «Лада». Згодна з папярэдняй інфармацыяй ДАІ, 39-гадовы кіроўца цяжкавіка «Вольва» з паўпрычэпам не даў рады кіраванню і выехаў на паласу сустрэчнага руху. Лабавое сутыкненне з «Ладаю» фактычна знішчыла легкавік. Ягоны 57-гадовы кіроўца загінуў ад траўмаў на месцы трагедыі. А ў беларускай сталіцы на Заслаўскай шашы у бок праспекту Незалежнасці матацыкліст на Ямасе сутыкнуўся са спадарожнаю «Ладаю», пасля чаго матацыкл адкінула на сустрэчны мікрааўтобус «Мерседес». Медыкі спрабавалі ўратаваць жыццё 40-гадовага мужчыны, аднак ён памёр у машыне хуткай дапамогі па дарозе ў шпіталь. Цяпер следчыя аналізуюць абставіны і прычыны трагедыі. Гул ад заводаў і начны роў матацыклаў без глушыльнікаў. Жыхары Фаніпалю скардзяцца на занадта гучнае асяроддзе ў горадзе. З гэткімі праблемамі людзі звярнуліся да галоўнага санітарнага доктара Менскай вобласці Аляксандра Тарасенкі. Той запэўніў, што ўзровень шуму ад прадпрыемстваў і трасы М1 адмыслоўцы кантралююць рэгулярна. Што да матацыклаў, то галоўны сандоктар рэгіёну заявіў, кантроль глушыльнікаў і тэхнічны стан транспартных сродкаў зоны адказнасці ДАІ і Белтэхагляду. Выйсце можа стаць усталяванне ў жылых зонах забараняльных дарожных знакаў. Жыхарам дамоў кіраўнік санслужбы параіў забяспечыць цішыню за ўласныя сродкі, ставіць шклопакеты і рабіць шумаізаляцыю. Розгалас у сацсетках і медыях прымусіў менскіх чыноўнікаў адрэагаваць на скаргі жыхароў сталічных шабаноў. Тых занепакоілі незвычайныя воблакі пылу, якія накрылі частку мікрараёну ў дзень 27 траўня. Два незвычайныя пылавыя воблакі пакрылі зямлю і прыпаркаваныя аўтамабілі на вуліцы Сяліцкага шэрую крошкаю, што нагадвала цэмент. Людзі кажуць, што пасля інцыдэнту на вуліцы немагчыма было дыхаць. Вецер падымаў пыл з асфальту, той трапляў у вочы, у людзей пачыналіся прыступы кашлю. Відавочцы сцвярджаюць, што пылавыя воблакі прыйшлі з размешчанага непадалёк заводу эфектыўных прамысловых канструкцыяў. На самім жа прадпрыемстве адмаўляюць магчымасць выкіду цэменту ў паветра. Цяпер у сітуацыі паспрабуе разабрацца Менскі камітэт прыродных рэсурсаў і аховы навакольнага асяроддзя.
Для адбору пробаў прыцягнутая лабараторыя рэспубліканскага цэнтру аналітычнага кантролю ў галіне аховы навакольнага асяроддзя. У выпадку выяўлення перавышэнняў забруджвальных рэчываў у дачыненні да вінаватых асобаў будуць прынятыя меры ўздзеяння ў адпаведнасці з дзейным заканадаўствам. Каталіцкі касцёл у Беларусі сутыкнуўся з кадравымі выклікамі, якія найвастрэй адчуваюцца ва ўсходніх рэгіёнах краіны. Пра гэта ў інтэрв'ю беларускай службе Ватыкан Ньюс заявіў мітрапаліт Менска-Магілёўскі арцыбіскуп Юзэп Станеўскі. Паводле яго, колькасць каталіцкага духавенства ў краіне паступова змяншаецца. На той жа Магілёўшыне адзін пробаш вымушаны апекавацца адразу 3 парафіямі, пераадольваючы сотні кіламетраў. Сітуацыю ускладняе тое, што польскім святарам, якія служылі ў Беларусі дзесяцігоддзямі, улады ўсё часцей не падаўжаюць дазволы на працу. Ад пачатку года, як паведамляла хрысціянская візія, ужо 10 такіх ксяндзоў атрымалі адмову ва ўзгадненні на служэнне. Аднак афіцыйна касцёл пра гэта не паведамляў. Цяпер арцыбіскуп Юзэф Станеўскі заклікае саміх вернікаў да большай адказнасці за будучыню супольнасці і нават не выключае запрашэння духавенства з далёкіх краінаў Азіі ці Афрыкі. Расійскі ударны БПЛА упаў на дах жылога дому ў Румыніі. Паводле румынскага мінабароны беспілотнік заляцеў падчас чарговай атакі на Ўкраіну і упаў у памежным горадзе Галац. У адной з кватэраў успыхнуў пажар. Пацярпелі 2 асобы. Згодна з папярэдняй інфармацыяй, гэта быў расійскі дрон «Герань». У МЗС Румыніі інцыдэнт назвалі, цытата, «сур'ёзнай і безадказнай эскалацыяй з боку Расіі». Улады заявілі пра намер прыняць дыпламатычныя меры. Таксама афіцыйны Бухарэст ужо скантактаваўся з партнёрамі ў Еўразвязі і НАТО і папрасіў хутчэй паставіць сродкі процідзеяння беспілотнікам. Міжнародная федэрацыя хакею часткова зняла бан з беларускіх зборных. Учора рашэннем ІХФ да турніраў пад эгіду арганізацыі дапушчаная мужчынская юніёрская зборная да 18 гадоў, а таксама жаночая дарослая зборная і юніёркі. Юніёрская мужчынская зборная зможа взяць удзел ужо ў наступным чэмпіянаце свету ў найвышэйшым дывізіёне, які пройдзе ў ЗША увесну 2027 году. Для жаночых зборных зняццё бану з беларускага хакею азначае дэбют на чэмпіянатах свету. Дарослая каманда распачне свой шлях з найніжэйшага дывізіёну, дзе паспрачаецца з прадстаўніцамі Сінгапуру, Ірану і Індыі. Разам з тым ІХФ пакуль пакінула ў сіле недопуск дарослай мужчынскай і моладзевай узрост да 20 гадоў зборных. Чэмпіянаты свету ў наступным годзе яны найверагодней прапусцяць. Пра развіццё падзеяў апавядуць мае калегі ў вечаровых выданнях «Аб'ектыву» і студыі «Белсат» о 19 гадзіне. Каб не прапусціць галоўнага, заклікаю падпісвацца на сацыяльныя сеткі «Белсату». Калі для вас гэта бяспечна, пастаўце лайк і пракаментуйце гэтае выданне ў Ютубе. Так вы падтрымаеце нашу працу і дапаможаце распаўсюду незалежнай інфармацыі. Беражыце сябе і заставайцеся з «Белсатам».